Хвала Христу, шановні слухачі Радіо Марія. Сьогодні у нас у гостях Святлана Астасевич, хендмейд-майстер. Хвала Христу, Святлана. Хвала навіки. Як ви ўвогуле перажываеце гэты час адвентовы? Вось увесь касцёл ва ўсім свеце перажывае гэту падрыхтоўку да Божага нараджэння. Мы таксама стараемся. І у сэрцы заўсёды было такое жаданне, каб свята зрабіць прыгожым. Па-першае, гэта рыхтуем сваё сэрца да перажывання Божага нараджэння, рыхтуемся ў парафіі, але таксама гэта свята сям'і, там, дзе на Божае нараджэнне сям'я будзе збірацца разам. І вось гэтым такім другім пунктам падрыхтоўкі хочацца зрабіць нешта прыемнае сваім родным. І таму заўсёды шукаем нейкіх падарункаў. І звычайна у магазине шмат можна цікавага, каляровага знайсці, але такім дарагім падарункам гэта, з'яўляецца падарунак, зроблены сваімі рукамі. Вось, таму маімі такімі падарункамі ў гэтым годзе з'яўляюцца такія нататнікі. Яны зроблены розных памераў, могуць быць упрыгожаны па-рознаму. Паколькі Божае нараджэнне, то хочацца зрабіць штосьці звязанае з тэматыкай Божага нараджэння. Я так разумею, што сёння вы нам пакажаце, як усё ж такі гэту тэму увасобіць, так, прыгожа? Так. Паспрабуем сёння зрабіць нататнік сваімі рукамі. Я ведаю, што вы гэтыя нататнікі робіце цалкам з нуля, але хто гэтым не займаецца, не ўмее рабіць, то проста можна браць нейкія гатовыя, так? І потым проста упрыгожыць гэта сваімі рукамі, зрабіць якісьці дэкор, так? Так, напрыклад, для нататніку першае пачатковае, што мы павінны зрабіць, гэта блок. Яго можна шыць самому. Напрыклад, вось гэты сшыты маімі рукамі, так? І можна зрабіць, напрыклад, нейкія уставачкі, такія малюнкі уставіць, напрыклад, альбо даты распісаць, калі гэта будзе нейкі такі планёр. І можна выкарыстаць гатовы блок. Яны прадаюцца ў магазинах, можна яго набыць, можна ўзяць, напрыклад, сшытак такі таўсцейшы альбо таннейшы, хто які жадае, і ўжо надаць прыгажосць вокладкай гэтаму блоку. Навучыце, як? Павінен быць клей. У мяне гэта, вось такі празрысты. Ён будзе добры для таго, каб потым на белых, напрыклад, старонках не было нейкіх там, слядоў, так. Таксама клей аловак, ён будзе добра клеіць тканіну. Так, лінейка, таму што нам трэба будзем старацца роўненька ўсё дакладна вымяраць, каб нас нататнік роўненькі атрымаўся. Нажніцы. Я карыстаюся двумя. Чаму двумя? Таму што адны да тканіны, а другія для паперы. Так мы можам захаваць вострымі і даўжэйшы час адны і другія нажніцы. Аловак абавязкова. Сцірка, калі штосьці не так зробім. Вось такая костачка драўляная, яна не абавязковая, але яна нам дапамагае зрабіць роўненька вугалочкі, калі будзем згібаць нашу паперу. Можа быць запальнічка, таму што будуць у нас закладкі, трэба, каб закладка не паляцела і мы яе замацавалі. На форзацы вось такія карткі, яны больш шчыльныя, чым папера, якая знаходзіцца ў нататніку. Будуць у нас 3, таму што зробім нататнік наш такім цікавым. Зробім у яго кішэньчык, бо часамі з'яўляюцца нейкія паперкі, каб у нас не згубіліся, мы іх схаваем у кішэньчык. Таму нам трэба 3. І выкарыстоўваем вось такі картон, ён называецца пераплётны, выкарыстоўваецца
Ну, вось менавіта для нататнікаў у нас тут таўшчыня 2 мм, і бачым, што у ім няма такіх вольных месцаў, таму што можам узяць які-небудзь і падручны, напрыклад, з каробкі выразаць, але калі ўжо створым свой нататнік, то з цягам часу заўважым, што вугалочкі ў нас могуць пагнуцца. Вось, таму будзем старацца выкарыстоўваць тое, што будзе нам служыць даўжэй. Вось, і наступнае маем такія ўпрыгожванні розныя, гэта ўжо напрыканцы, паколькі у нас Божае нараджэнне, то мы будзем рабіць такую стаенку, як дэкор. Бяром з вамі 2 лісточкі нашай такой шчыльнай паперы і будзем складаць на палову. Калі маем 2 форзацы, то можам сабе вырашыць, з якога боку нам будзе зручна зрабіць кішэньчык. Ці ў пачатку, ці ў канцы. Я зраблю гэта на пачатку. Вось дзеля гэтага нам трэба 3-й лісток. І зараз мы зробім яго разлінеем. Звычайна зручна рабіць, калі у нас наш кішэньчык будзе займаць менш, чым палову. Таму што нам будзе зручна класці туды розныя нашы паперкі або заметкі, якія ў нас з'явяцца. Гэта будзе кішэньчык памерам 6,5 сантиметра. Мы адмяраем на нашым лісточку зверху і знізу 6,5 сантиметры і злучаем. Ад гэтай лініі мы адмяраем яшчэ 1,5 сантиметры. Дзеля чаго? Дзеля таго, што нам трэба будзе гэты кішэньчык замацаваць на нашым форзаце. І гэтая лінія, якую мы зараз правядзём, па ёй мы будзем адразаць. Зверху адступаем таксама 1,5 сантиметры. У нас тут такі з'явіўся вугалочак. Мы яго зараз надрэжам. Зараз возьмем форзац і вертыкальны бок мы яго памераем. Так, атрымалася у нас 20 сантиметров и 9 миллиметров. Стараемся не брать, например, 21 альбо 28, потому что кожный миллиметр тут важны для роўнасці нашага нататніка ў будучым. Так, і ад гэтай лініі таксама адкладаем 1,5 сантиметра. Скрыжаванне гэтых ліній і каля вугалочка адразаем. Так, атрымаўся у нас вось такая фігура з 3 лініямі. Зараз мы прыкладзём лінейку і пастараемся роўненька гэтую палосачку загнуць. Таксама зробім і з маленькімі палоскамі. Атрымаўся у нас вось такі кішэньчык. Зараз, калі мы яго прыкладзём да нашага форзаца, мы убачым, што знутры мы зможам з вами пакласці нешта, што нам будзе патрэбна. Вось, калі адкрыем форзац, то убачым, што ў нас вось так прыгожа атрымалася. Зараз праклеім вось гэтыя нашы загібы клеем. Так, на гэтым этапе трэба уважліва прыкласці форзац да нашага нататніка, каб не прыкласці яго кішэньчыкам вось у гэты бок, бо мы тады проста яго павінны прыклеіць, і калі будзем адчыняць, то у нас тут непрыгожа атрымаецца. Таму
будзем уважлівыя і будзем завяршаць наш блок. На першай старонцы яна ў нас пустая. Калі хтосьці будзе жадаць штосьці надрукаваць, напрыклад, то памятаем, што першая старонка ў нас як бы непрацоўная. Яна застаецца ў нас пустой, таму што на яе мы зараз прыклеім наш форзац. Так, і з другога боку таксама пераварочваем наш блок. Пакідаем наш блок, і ён зараз у нас будзе сохнуць, і будзем прыступаць да нашай вокладкі. Вокладку пачнём рабіць з пераплётнага картона. Дзеля таго, каб правільна размераць і каб наш нататнік, як бы блок, аказаўся трошачкі унутры нашай вокладкі, то нам трэба узяць памеры крышачку большая, чым сам нататнік. Таму мы зараз адмяраем наш нататнік. Так, у нас тут атрымоўваецца 14,7 і бяром на 2 прыкладна з паловай міліметры больш, чым сам нататнік. Таму возьмем 15, а дліну 21 і з кожнага боку па 2,5 міліметры, значит 21 з паловай. Гэта две дэталькі, і нам яшчэ патрэбна трэцяя. Вось гэты карэньчык, ён ёсць у кожнага нататніка, і зараз мы яго павінны памераць. Так, карэньчык наш складае сантыметр з паловай, таму мы яго адмяраем таксама на сваім пераплётным картоне. Не спяшыць. Пераплётны картон, ён таксама такі цвёрды, даволі складана разразаецца. І вось зараз гэтыя у нас атрымаліся 3 дэталькі. Яны ў нас самастойныя, але нам трэба іх злучыць. Іх можна злучыць на вока, напрыклад, якім-небудзь малярным скотчам замацаваць, але я стараюся таксама ўсё разлінеяць і гэта зрабіць роўна, бо гэта потым надасць такой, прыгажосці нататніку. Таму проста бяром звычайны лісток і разлінеем тут для замацавання нашых дэталей такія сабе лініі. Я просто прыкладаю лінейку, гэта у мяне атрымоўваецца першы памер 3 сантыметры, ад яго адкладаю пол сантыметра. Кожная дэталька паміж сабой павінна на такой адлегласці быць, каб потым наш блакнот, нататнік мог злажыцца, так? Закрыцца. Так, пол сантыметра. Вось гэта сярэдняе, гэта наш карэньчык. Ён у нас быў сантыметр з паловай, таму мы тут таксама даём яму месца. Сантыметр з паловай. Адмяраем. Ад нашага карэньчыка зноў адступаем 1,5 сантыметра. Гэта адлегласць паміж карэньчыкам і другой дэталькай. І праводзім такую лінію. Так, і можна зараз тут лінейку з другога боку адмерыць альбо 3 сантыметры. Лішнюю паперу мы адразаем, яна нам не патрэбная. І на вось гэтым разлінеяным нашым лісточку мы замацуем нашы дэталькі.
І зараз можемо приступити до такого етапу, який наш нататнік зробить м'яким. Гэта справа прыемная, таму што працуем з сінтэпонам. Ён у нас бывае рознай таўшчыні, бывае 2 сантиметры, бывае 1 сантиметр, і у залежнасці, які хто набыў. Можам, я бяру, напрыклад, сантиметр, але калі хачу, каб мой нататнік быў больш такі мяккі, то проста у 2 слаі мы зараз зробім вокладку. Таму так, раскладаем наш синтепон перед сабой, бяром нашу вокладку замацаваную і даём трошки клея. Дзеля таго, каб наш синтепон проста замацаваўся на картоне. І паколькі я ўжо сказала, што ў мяне тоненькі синтепон, то мне б хацелось, каб мой нататнік быў больш такі мяккі, то мы проста яшчэ 1 слой синтепону замацуем. Мяккае, прыгожае атрымалася. Наступны этап, гэта мы будзем фармаваць вокладку з нашай тканіны. Тканіна можа быць любая. Паколькі у нас мы рыхтуем падарунак на Божае нараджэнне, то нейкая тэматыка такая, вось у мяне чырвоная з такімі ялінкамі. Памер павінен быць 2 сантиметры з кожнага боку большы, чым наша ўжо гатовая замацаваная вокладка. Таму так, мы бяром тканіну, добрым бокам кладзём на стол, а синтепоном наверх. Вось так. І у нас бачым, што атрымалася тканіна большая, чым наша вокладка. І пачынаем замацоўваць тканіну на нашай вокладцы. Тут вельмі добра паслужыць нам клей аловак, таму што ён добра замацоўвае тканіну, не трэба чакаць, тканіна адразу прыклеіваецца. Вось так, асабліва в уголочке. Гэта такое самае складанае месца, але мы з гэтым справімся заданнем. Ось, бяром ножнички, і зараз такі момант, калі мы будзем на 45 градусаў зразаць вось гэтыя вугалочкі, якія ў нас атрымаліся. Эта тканіна нам не патрэбная. Калі мы яе пакінем, то ў нас вугалочки такія будуць не вельмі прыгожыя. У прынцыпе, вокладка ў нас атрымалася. Зараз мы будзем карыстацца гарачым клеем. Выкарыстаем вось такую закладачку чырвоную, тут з такім ужо пажаданнем. Гэта гатовая ці вы? Так, гэта гатовая. Можна браць такую шырокую, можна вузейшую, можна шнурочак узяць з бусінкай. Гэта ўжо фантазія кожнага, як бы хто хацеў бачыць свой нататнік. Таму нам клей трэба пачакаць. Грэецца, так? Так, нагрэецца клей. Вось. А мы можам у гэтым часе проста адмераць. Звычайна, калі прыкладаем нашу закладачку, яе вось так кладзём па дыяганалі, гэта як бы такое правіла закладак, што яна павінна, калі кладзём па дыяганалі, то на сантиметры 2 быць длінней, чым наш нататнік. Дзесьці вот так мы і адразаем. Тут нам трэба запальнічка альбо запалкі, таму што гэтыя нашы закладачкі, лентачкі, яны звычайна потым нам іх трэба замацаваць, каб яны не паляцелі. І мы акуратненька
Ось так замацовуємо. Так само трэба быць уважлівым, каб правільна палажыць закладку, каб не было так, што мы адкрываем свой нататнік, а яна ў нас у іншы бок глядзіць. Таму добрым бокам мы прыклейваем да нашага нататніка, добрым бокам, да? То есть у нас дрэнны як бы з другога боку атрымоўваецца. І пакуль у нас грэецца клей, мы таксама зробім резиначку такую. Таксама замацоўваць можна па-рознаму, розныя варыянты. Ну, у нас будзе сёння такі. І каб нам памерыць, колькі нам яе дакладна трэба, то мы зараз праверым наш нататнік. Укладаем у нашу абложку. Так, вось так у нас усё як бы закрываецца, атрымоўваецца. І мы прыкладаем нашу закладачку. Так, яна у нас таким будзе цікавым закрывацца спосабам. Мы яе з тыльнай стараны як бы пусцім. І адміраем прыкладна нам столькі вось трэба, каб яна замацавалася. Ось так. Адразаем. Проверяем наш клей. Пакуль што гэта мы пакідаем. І зараз прыступім да дэкору нашага нататніка. Тут па жаданню. У каго як працуе фантазія і каму які хочацца зрабіць нататнік. Для дэкору у нас будзе вось такія бусінкі, зорачкі. І я яшчэ люблю вельмі, таму што таксама раблю дэкарацыі у капліцы сваёй, раней у касцёле таксама рабіла. І заўсёды такім каларытным дэкорам у святыні з'яўляецца вось гэтыя чырвоныя пуансеці, якія менавіта вось мы выкарыстоўваем у часе Божага нараджэння. Яны такі прыгажосці такой надаюць, таму мы таксама зробім чырвоную пуансеці на нашым нататніку. Ну, вось можна такую зрабіць рамачку з такой вось сетачкі. Мы яе адразаем. Пажадана адразу дэкор не прыклейваць альбо не прышываць, таму што трэба ўсё прыгожа ўлажыць, паглядзець, ці нам падабаецца, ці падыходзяць дэталі, і толькі потым ўжо замацоўваць так пастаянна. Вось так можна раздрукаваць, можна ўзяць нейкі маленькі абразок знайсці. Вось, напрыклад, будем прыкладваць так да нататніку. Вось. І наша пуансеція. Потым у нас заўсёды ёсць такая сярэдзінка бліскучая, ёсць такія мне бусінкі. Можна яе і так пакінуць, калі хтосьці будзе жадаць. І зараз мы гэта бусінкі мы прыклеем. Абразок таксама. Ёсць такія чырвоныя, можна набыць у швейных магазинах, выкарыстоўваюцца такія лентачкі з пампончыкамі маленькімі. Вось прыкладна можам іх прыгожыць вось тут збоку.
Незручна замацоўваць гарачым клеем вось такія нейкія малюнкі, якія мы хочам даць на наш нататнік, таму што гарачы клей ён будзе ў некалькіх толькі месцах, а нам патрэбна, каб наш малюнак быў замацаваны па ўсёй сваёй плошчы. Таму мы выкарыстаем вось такі празрысты альбо момент крыстал. Просто гэты клей патрабуе больш часу для замацавання, высыхання. А вось кветачку нашу з фетра пуансетію мы замацуем гарачым клеем. Для мяне самае цікавае гэта рабіць дэкор, таму што тут можна трошкі даць сабе фантазіі, як бы скажем, палёт і расслабіцца, што не трэба выбіраць дакладна вось гэтыя усе дэталькі. Маем вось такія бусінкі срэбныя, нададзім прыгажосці нашай пуансеціі. Атрымалася такая у нас пуансетія. Зараз мы дададзім нашых такіх пампончыкаў. Люблю, калі на маіх нататніках завершаныя малюнкі, таму што калі я іх нашываю, таксама вось гэтыя вугалочкі хочацца неяк завяршыць. Таму часамі карыстаюся, не заўсёды, але часцей за ўсё карыстаюся такімі бусінкамі. Ну вось як мы бачым, што гэта палова, яе можна прыклеіць і замацаваць нашы вугалочкі. Тут нам як бы асабліва трэба, таму што мы не прышывалі. Вось, ну як бы такі дэкор. Можам яшчэ таксама некалькі зорачак дабавіць. І асталося самы такі апошні этап, калі мы наш блок нататніку замацуем у нашай вокладцы. Так, открываем нашу вокладку, кладём нататнік, роўненька так вось з унутранага боку па краешку нашага пераплётнага картона. І ў гэтым моманце вельмі важна, каб мы прамазалі добра наш форзац клеем. Тут я б сказала, што не трэба клея шкадаваць, каб потым не адклеілася. Таксама замнога не трэба. Гэта у нас резиначка, мы яе перакідваем на знешні бок, каб яна нам не перашкаджала. Бяром наш нататнік і прыкладваем яго, стараемся роўненька вось да краюшку нашага картоніка.
Так само зробимо і з другого боку. Ось. Добре яго пакінуць, напрыклад, пад нейкім прэсам на нейкі час, каб гэта ўсё як бы добра схапілася і праклеілася, каб калі мы яго адкрыем, не было ў нас розных нюансаў. Ось. І тады можам сабе залажыць, напрыклад, закладку, і наш нататнік закрываецца цікава, вось такі у іншы бок. Можна зрабіць, каб закрываўся наперад, паколькі у нас тут дэкор, то мы яго резіначкай замацаванай не будзем псаваць. Як бы ў маіх думках ёсць